Павел Севярыніц запісаў першы зварот пасля вызвалення і прачытаў свой кранальны верш пра беларусаў. Вядома тое, што нас вывезлі з Беларусі, гэта беззаконне. Але я веру ў тое, што мы абавязкова вернемся і абдымемся на роднай зямлі. Былы палітвязень правёў за кратамі 5,5 гады. Агулам жыў у зняволенні з улікам папярэдніх затрыманняў. Палітык прабыў 11 гадоў. Ён расказаў, што ў турме размаўляў па-беларуску і не падпісваў прашэнне аб памілаванні. Севярыніц падзякаваў усім, хто падтрымліваў яго за кратамі і хто дапамог у Вільні пасля вызвалення і дэпартацыі з Беларусі. А яшчэ Павел прачытаў свой верш «Дзеці святла». Мы, беларусы, як дзеці, прывыклі не памятаць зла. Святлей за ўсіх на свеце, бо мы, дзеці святла, любім паболей белі, ад ложаку да стала. А што вы яшчэ хацелі? Беларусы, дзеці святла, любім ясныя вочы і белазубы смех, любім лён і малочку, любім зімою снег, любім бульбу і кашы, любім цукар і соль, любім ворагаў нашых, любім пакуту і боль. Любім у Буцлаве фэсты, усе святы календара. Любім, калі нявеста у белым ля алтара. Любім ззянне арганаў, любім успышкі пагонь. І каб герой беззаганны, і каб ляцець на вагонь. Усё высвятляецца проста, без павелічальнага шкла. Наша святло – гэта Господ, беларусы, дзеці святла.